Надзея Кашталян вучыцца на цырульніка. Па словах педагогаў, яна адна з лепшых студэнтак. Пасля перамогі ў абласным Надзея прадставіла Брэсцкую вобласць на рэспубліканскім конкурсе і не падвяла. Абышла сваіх канкурэнтаў. WorldSkills – гэта міжнародны некамерцыйны рух, мэтай якога з'яўляецца павышэнне статусу прафесійнай адукацыі і стандартаў прафесійнай падрыхтоўкі і кваліфікацыі па ўсім свеце. Цяпер Надзея Кашталян рыхтуецца да наступнага этапу спаборніцтва. Сусветны WorldSkills пройдзе ў 2017 годзе ў Арабских Эмиратах. В Республике Беларусь считается, что брестские парикмахеры очень высокого уровня, потому что неоднократно, уже, наверное, 3 или 4 раза подряд, Брестская область в нашем республиканском конкурсе «Роза ветров» занимает почетное 2 место. Мы сразу за Минском всегда находимся. На мировых парикмахерских конкурсах брестчане очень часто занимают призовые места и становятся победителями. Соперники очень сильные, достойные, я считаю. Было трудно, очень много сил вложено, стараний, терпения.